Гэты выбух пачуў увесь Мінск, а колькасць ахвяраў склала больш за 400 чалавек. Такой катастрофы на тэрыторыі Беларусі не было з часоў Другой сусветнай вайны. Нічога падобнага не здаралася і ў навейшай гісторыі. Мы вырашылі адшукаць адказы на пытанні, што ж насамрэч здарылася ў страшны сакавіцкі вечар амаль 50 гадоў таму. Самы пачатак вясны. Пятніца 10 сакавіка 1972 года. На мінскім радыёзаводзе, як і на тысячах прадпрыемстваў па ўсім СССР, пачынаецца звычайная вячэрняя змена. І ўсё як заўжды. Работнікі футлярнага цэху, што знаходзіўся на вуліцы Соф'і Кавалеўскай, распісваюцца ў журналах заданняў, адзяваюць рабочыя халаты і прыступаюць да сваіх працоўных абавязкаў. Нішто не прадвяшчае, што ў гэтую змену новы корпус цэха ў лічаныя імгненні ператворыцца ў руіны. На 72 год мінскі радыёзавод ужо быў флагманам беларускай прамысловасці. Яго асноўную прадукцыю, тэлевізары «Гарызонт» і радыёпрыёмнікі «Акіян» добра ведалі як у Саюзе, так і ў краінах сацлагера. Тут працавала каля 35 тысяч чалавек, з іх 4 тысячы работнікі футлярнага філіяла. Хоць ён і называўся футлярным, але выраблялі там карпусы радыёпрыёмнікаў і тэлевізараў для прадпрыемстваў па ўсім Саюзе. Прычым тады карпусы для побытавай тэхнікі гэта былі зусім не цяперашнія пластыкавыя коробкі. Вы толькі паглядзіце на лямпавыя радыёпрыёмнікі і тэлевізары тых часоў. Гэта ручная тонкая праца, дзе корпус складанай формы пакрываўся драўляным шпонам з прыгожай тэкстурай, а пасля яго лакіравалі ў некалькі пластоў і старанна паліравалі. Сапраўдны шык. У пачатку 72-го толькі-толькі быў наладжаны выпуск новага, самага вялікага тэлевізара «Гарызонт». Ён камплектаваўся адмысловым столікам і асобнай акустыкай. На яго ў кіраўніцтва былі вялікія спадзевы. На гарызонце «Гарызонта», прабачце за такі каламбур, маячылі добрыя ўзнагароды. Ордэн Леніна прадпрыемству і залатая зорка героя сацпрацы асабіста гендырэктару. Магутнасці аднаго футлярнага цэху для гэтага ўжо не хапала, таму вырашылі пабудаваць яшчэ адзін і, як мага хутчэй, на паўднёвым захадзе горада. Падавалася, што да канчатковага поспеху заставаўся апошні крок. Але, на жаль, менавіта ў гэтым новым цэху вечарам 10 сакавіка 72 года усе планы на будучыню былі пахаваныя пад бетонам і арматурай, а разам з імі і сотні чалавечых жыццяў. Бяда прыйшла ў 19 гадзін 30 хвілін па мінскім часе. Усё здарылася літаральна ў долю секунды. Хлопок и усё. Пришли с обеда и пришли к рабочему месту и увидели, там в вентиляционной трубе горело, огонек был какой-то. Не успели дойти до своего каждого рабочего места, я вот лично. Меня как-то подняло вверх и опустило. Это взрыв получился. А я спускалась туда вниз, и взрывная волна как ухнула, и она меня прокинула на ступеньки. Одежду всю сорвала. Мне тогда в голове было: а что ж завтра смеяться будут? По площадке просунулась спиной, высадила раму і выпала са второго этажа ў сугроб. Дзіўна, але пасля выбуху вялікага пажару не было. Толькі ў шахтах вентыляцыі дагаралі адкіды вытворчасці, а сярод руін капціў змяты рухавік машыны для ліцця. Участкі монтажу, шліфоўкі і паліроўкі, у якіх размяшчаліся 5 тэхналагічных ліній, былі разбураныя і заваленыя жалезна-бетоннымі плітамі перакрыццяў. Па ўспамінах сведкаў стаяў шчыльны едкі дым, а выжыўшыя людзі ў паніцы бегалі з аднолькава чорнымі тварамі. Пад заваламі крычалі і стагналі пацярпелыя. Там, дзе колькі хвілін таму стаяў буйны цэх, засталіся толькі мешаніна з бетону, металу і чалавечых целаў. Па ўспамінах відавочцаў, пасля выбуху жыхары найбліжэйшых вуліц і выпадковыя мінакі кінуліся да месца трагедыі. Там выжыўшыя і рабочыя іншых цэхаў як маглі спрабавалі разбіраць завалы. Усяго на вячэрняй змене 10 сакавіка працавалі каля 700 чалавек, прычым большая з іх былі жанчыны. Па графіку о 19 гадзіне быў перапынак, таму значная частка людзей перайшла ў сталовую і буфет, якія знаходзіліся ў суседнім корпусе. Многім гэты перапынак захаваў жыццё. Цяжка ўявіць, колькі б было ахвяраў, калі б выбух здарыўся проста ў разгар працы.
Пазней эксперты ацэняць сілу выбуху ў 700 000 кілаграмаў у тротылавым эквіваленце. Для параўнання маса зарада выбуховага рэчыва супрацьтанкавай міны у тым жа эквіваленце ўсяго толькі каля 7-8 кілаграмаў, то бок і рванула так, як сотня такіх мін адначасова. Адразу заварушыліся і чыноўнікі. З адпачынку проста з падмаскоўнага санаторыя прыляцеў на месца здарэння тагачасны кіраўнік БССР Машэраў. Тут жа стварылі аператыўны штаб. Неўзабаве міліцыя і ўнутраныя войскі ачапілі тэрыторыю. Прыбылі ваенныя сапёры і полк грамадзянскай абароны. Спачатку завалы разбіралі ўручную, пазней прыгналі тэхніку, але па словах відавочцаў яе катастрафічна не хапала. Невядома чаму, але неабходныя для разбору завалаў аўтакраны наогул прывезлі злачынна позна, толькі пад ранак. Акрамя таго, аказалася, што яны былі не ў стане падымаць значную частку масіўных перакрыццяў. Вядомы выпадак, калі жанчыну літаральна вырвалі з-пад прыўзнятага блоку за секунду да таго, як страла крана не вытрымала. Была і яшчэ адна жахлівая падрабязнасць. Сакавік быў халодным, стаяў мароз у -15, але хоць адкрытага агню і не было, пажарныя, выкліканыя на месца катастрофы, не ведалі, што рабіць і палівалі абломкі вадой. Гэта толькі нашкодзіла. Многія з тых, хто ляжаў сярод руін, загінулі не ад выбуху, а ад пераахалоджання. Завалы разбіралі аж 3 сутак. Некаторых нават праз такі працяглы час знаходзілі ў абломках яшчэ жывымі. Так, са зламанымі нагамі і тэмпературай цела каля 24 градусаў на 3-е суткі выратавалі апошняга пацярпелага Валерыя Салаўёва. Ён выжыў, не гледзячы на марозы і траўмы, але ў бальніцы яму прыйшлося ампутаваць ногі. На месцы трагедыі былі знойдзеныя 84 целы загінулых. Яшчэ 22 чалавекі пазней памерлі ў бальніцах, а каля 300 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Многія засталіся інвалідамі на ўсё жыццё. Тады з Масквы прыляцела ўрадавая камісія па расследаванню аварыі на чале з Дмітрыем Устінавым, блізкім сябрам Брэжнева. Калі Машэраў на нарадзе пачаў прыводзіць свае версіі прычын выбуху, Устінаў яго перабіў і сказаў: «Сядьце, камісія разбярэцца і без вас». Тым часам сваякі суткамі шукалі родных у бальніцах і моргах. Практычна на ўсіх прадпрыемствах Мінска вырашылі арганізаваць шэфскую дапамогу пацярпелым. Людзі хадзілі ў сем'і, дзе былі параненыя і загінуўшыя, прыносілі лекі і грошы. Традыцыйна для савецкага грамадства аб трагедыі маўчала радыё і тэлебачанне. Потым тая ж гісторыя адбудзецца і з Чарнобылем, калі ўлада таксама замоўчвала катастрофу да апошняга. Толькі на наступны дзень урад адазваўся кароткім паведамленнем у газетах. Учора, 10 сакавіка, увечары падчас другой змены ў цэху па вытворчасці футляраў мінскага радыёзавода адбылася аварыя, у выніку якой ёсць загінуўшыя і параненыя. Пацярпелых даставілі ў бальніцу, дзе ім аказваецца неабходная медыцынская дапамога і подпіс: ЦК Кампартыі Беларусі, Савет міністраў БССР. Але ж што стала прычынай выбуху? На гэты конт існавала шмат гіпотэз. Па горадзе нават хадзілі плёткі, што гэта нібыта заходнія дыверсанты адзначыліся паспяховай аперацыяй. Зараз з архіваў вядома, што КДБ сапраўды правяраў магчымасць тэракту. Машэраў быў перакананы, што здарылася нешта непрадбачанае, што віны кіраўнікоў радыёзавода ў аварыі не было, што грубыя памылкі былі дапушчаныя праекціроўшчыкамі з Ленінграда. Была ў яго і версія, што прычынай магло быць рэха вайны, бо ў часы Другой сусветнай у тунэлях пад цэхамі нібыта былі розныя вайсковыя склады. Расследаванне ж выявіла наступныя фактары, якія ў сукупнасці і сталі прычынай аварыі. Будынак футлярнага цэха праекціраваў Ленінградскі дзяржаўны праектны інстытут нумар 4. У аснове быў тыповы праект цэха для тэкстильнай прамысловасці, які адаптавалі пад вытворчасць футляраў. Вось толькі гэтыя папраўкі не закранулі сістэму вентыляцыі, што і прывядзе да бяды. Тут паспрабуем растлумачыць. Вытворчасць на заводзе можа быць прызнаная выбухова небяспечнай. У такіх выпадках для вентыляцыі ставяць вялікія выцяжныя цыклоны. Гэта робіцца, каб выпадковая іскра не стала прычынай выбуху ці пажару, калі, напрыклад, метал чыркане аб метал. Але ў новым мінскім цэху пакінулі старую тэкстыльную схему вентыляцыі, якая мела ніжэйшую катэгорыю. Гэта была адна з ракавых памылак, бо падчас шліфоўкі карпусоў у паветра падымаўся дробны пыл, па сутнасці гару
гаручае рэчыва. А ўнізе пад цэхам былі 3 прасторныя шахтавыя тунэлі, 3,5 на 2 метры кожны, куды, дарэчы, пасля выбуху цэх і абрынуўся. Гэтыя тунэлі выкарысталі, каб правесці трубы вялікага дыяметра, па якіх пыл з цэха дастаўляўся да фільтраў. У тэорыі ўсё выглядала лагічна, але на практыцы сістэма была настолькі недасканалай, што праблемы пачаліся адразу пры пуску цэха. Вентыляцыя перыядычна не працавала, пра што рэгулярна дакладвалі начальству. Але ж кіраўніцтва также рэгулярна праблему проста ігнаравала. На першым месцы быў толькі план. Завод працаваў на 3 змены. Цэхі вытворчага аб'яднання «Гарызонт» былі перагружаныя. На парадку дня былі толькі паказчыкі. Якія ж тут пытанні бяспекі? Яшчэ аднім фактарам стаў лак, якім пасля шліфоўкі пакрывалі футляры. Літаральна за месяц да аварыі завод перайшоў на выкарыстанне новага поліэфірнага лаку з Аўстрыі. Ён таксама меў вельмі высокі паказчык небяспекі. У выніку той лак плюс праблемныя фільтры. Трагедыя стала проста непазбежнай, бо канцэнтрацыя пылу перавышала дапушчальныя нормы ў 13 разоў. Не патрабавалася нават іскры, каб гэты пыл пры вызначанай тэмпературы ўспыхнуў. Пытанне было толькі ў тым, калі менавіта гэта адбудзецца. Праз 7 дзён пасля аварыі ўзялі пад варту генеральнага дырэктара і галоўнага інжынера радыёзавода, дырэктара Ленінградскага праектнага інстытута, галоўнага інжынера праекта і галоўнага спецыяліста інстытута. Усіх іх пасадзілі ў амерыканку, мінскую турму КДБ. Агулам выязная сесія Вярхоўнага суда СССР працавала над справай месяц. Трэба адзначыць, што майстры з радыёзаводу рабілі не толькі футляры, але і мэблю для Вярхоўнай Рады СССР, эксклюзіўныя сувеніры для высокіх замежных персон, а таксама працавалі над інтэр'ерам Астанкінскай тэлевежы. Са слоў відавочцы, на палітбюро ЦК ў Крамлі Брэжнеў нібыта удакладніў: гэта той самы цэх, які працаваў у Астанкіна, абыдзіцеся з людзьмі справядліва. Прысуд зачытывалі 5 гадзін. З 15 абвінавачаных максімальныя тэрміны атрымалі кіраўнік Ленінградскага інстытута і тыя, хто меў прамое дачыненне да праекту. Начальніку цэха Хомеву далі 2 гады, з якіх ён адсядзеў роўна паўгода. Яго вызвалілі як ардынаносца па амністыі ў гонар 50-годдзя СССР. Пасля трагедыі савецкая дзяржава дапамагала сем'ям пацярпелых і загінулых. Давалі кватэры і пуцёўкі ў санаторыі, прызначалі пенсіі і выдзялялі прадуктовыя наборы на святы. Але пра само здарэнне ўлады маўчалі, як 50 гадоў таму, так і цяпер. Нават сёння розныя крыніцы указваюць розную колькасць пацярпелых. Пасля трагедыі савецкія ўлады не абвяшчалі траур, а наадварот, ціха замялі гэтую гісторыю. З моманту трагедыі прайшло больш за паўстагоддзя, 52 гады. За гэты час у Беларусі змянілася ўсё, вось толькі не змянілася самае галоўнае.